прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 12-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святога Людвіка Марыі Гриньона де Монфора. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацнення нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэння грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верым Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну Воскрэсламу, Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. З Євангелія паводле Яна, 17 раздзел, ад 14 па 19 вершы. Я даў ім слова Тваё, і свет зненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, а каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе. Слова Тваё – гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвячаныя ў праўдзе. З кнігі святога Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. Нарэшце мы ведаем, што гэта будуць сапраўдныя вучні Езуса Хрыста, што, ідучы па слядах убогасці, пакоры, пагарды светам, любові, навучаючы шляхам Божым у чыстай праўдзе, згодна з Евангеллем, а не навукай гэтага свету, не стамляючыся і нікім не пагарджаючы, не шкадуючы сябе, не баючыся ніводнага смяротнага чалавека, нават самага моцнага, іх вусны будуць вострым мечам Слова Божага. Яны будуць несці на сваіх плячах акрываўлены сцяг крыжа, распяцце ў правай руцэ, ружанец у левай, святыя імёны Езуса і Марыі ў сэрцах, сціпласць і ўтаймаванне плоці Езуса Хрыста ў сваіх паводзінах. Вось вялікія асобы, што прыйдуць і якіх Марыя падрыхтуе па загадзе Найвышэйшага, каб устанавіць сваё валадарства над валадарствам бязбожных, ідалапаклоннікаў і магамітанаў. Але калі і як гэта адбудзецца, толькі Бог гэта ведае. А нам застаецца захоўваць цішыню, маліцца і чакаць. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутнае, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен.
Запрашаю цяпер памаліцца давольную частку святого ружанца. Можна это ўчыніць адразу пасля заканчэння гэтых разважанняў альбо на працягу дня у часе, які найбольш нам гэтаму адпавядае. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.